Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка, і я Вячеслав Сіўчык. Будем казаць пра тыдзень з 20 по 26 ліпеня. Прапануюцца наступныя 5 падзеяў. 20 ліпеня 32 гады пачатку кіравання Лукашэнкі. 23 ліпеня цены на барель нафты Brent зноўку былі $100, і там же 26 ліпеня США прыпынілі атакі на Іран. 21 ліпеня президент Украины заменил главкома Узброеных сил Украины. 25 ліпеня теракт на параде ЛГБТ плюс в Берлине. И 5 это даты именные в белорусском календаре. Перед тем, як казаць пра падзеі, на тыдні беларуская культура понесла значные страты. В небесную Беларусь пошли ведомый белорусский режиссер Юрий Хащевацкий и белорусская письменница Светлана Курс. Мои шчырыя спачуванні родным, мои шчырыя спачуванні всей Беларусі. Кажем пра падзеі. 20 ліпеня 32 гады с пачатку кіравання Лукашэнкі. Бачыце, уже пошел 33 год, калі Пачвара, якая асабіста просто ненавидит беларускі народ, трымаецца пры ўладзе насуперак всім законам і таму, як мусіць быць уладкавана Беларусі ўлада. Можно, конечно, пригадать то, что было 32 гады тому назад, потому что чомусь все думали, что Лукашенко некий там блазен и пришел до влады на год, на два. Это была такая агульная думка. Тым ліку і тых людзей, якія першапачаткова былі в камандзе Лукашэнкі, якія, в прынцыпе, былі просто дымавой завесай, бо да ўлады праз Лукашэнку прорвалася ніжэйшае і сярэдняе звено былых спецслужбаў Советского Союза і пачаўся реванш. Шмат хто з гэтай каманды ўжо на небёсах, як Ганчар, як Захаренко, якія былі знішчаны лукашэнкаўскім рэжымам. Некоторые закончили самогубством, некоторые перешли в оппозицию. Але, конечно, это вельмі трагичная дата, потому что сегодня ситуация абсолютно катастрофичная. Хутка будет уже 6 годов кровавой недели 9 жнівня 2020 года. И после яе Беларусь последовно перетворяет в Полночную Корею. Абсолютно незвыклы для Европы на працягу апошніх 50 гадоў памер гуманітарнай катастрофы, потому что террор репрессий супраць всего белорусского народа. Бо и так белорусский народ и до 2020 года был позбавлен права выбирать владу, что и продемонстрировал кровавый жнивень 2020 года. И самое страшное, что и зараз вот гэтыя лукашэнкаўскія наративы, потому что это ГБшная банда, яны вельмі чамусьці модныя, вельмі папулярныя, шмат што абураюць. Так, напрыклад, дастаткова вядомая палізневоленая, якая была таксама дэпартавана на захад, журналістка, у сваім допісе заклікала да перамоў, потому что сказала, что трэба еще вызваліць 900 тысяч чалавек. Гэта ёсць вот гэта хлуслівая формула про наших палітвязняў, калі кажут там 863, вось уже нават в голове у досыць вядомого человека, который мусіць быць информация, вот гэтая лічба 863 и больше перетваряется, что больше это всего 137 человек. Да, полная цалкам хлусня, на парадак занижают колькасць палізневоленых. И это вельмі и вельмі страшно. Ну и натурально это адбываецца па шмат якіх кірунках и фронтах, бо лукашэнкаўская банда при ўладзе давно, в тым ліку наша незалежная пресса, да и адаптавалася и звыклася, и таму мусіць и меня паспрабавалі там выкарыстаць. Я адразу, калі прочитал 22 ліпеня артикул, где было мое прозвище, вельмі здзівіўся, потому что 18-го на радиорации вышло 2 хвилины моего интервью на радио про ту катастрофичную ситуацию, якая с белорусами в Беларуси,
в Украине, в Польше, в Литве. Оттуль выдергивают один только сказ практично, не тлумачат, чему праз 4 дни дают эту информацию. Она натурально скаженная. А комментаров вельмі шмат, потому что люди любят такое смаженькое быццам бы. Хотя варто было привести все тезы, которые я поспел сказать на радиорации. Тогда б не было вот таких достатково бестолковых комментариев, что я абсолютно нелогично мыслю. На великий жаль, вот той московский план в 2020 году, и он спрацевал, Москва умацавала свои позиции в Беларуси, и спецслужбы передали акторов перед апошнего выборчего фарса в замежжа. И зараз пропаганда хлусит, что 20-й год робили американцы. Хотя все повинны все-таки памятать, как себя поводила Москва, бо Российская Федерация нават не накировала своих назиральников на передапошний выборчий фарс. Но все перекрутили. Чему? Потому что, на великий жаль, в Беларуси еще будут и горшие подеи. И белорусской нации треба все-таки памятать, что занадто долго сидит Лукашенко при владе. И когда Лукашенко будет заставаться при владе, погроза знішення белорусской нации, и она застается на реальная. Бо это террор и репрессии лукашенковской банды только тому, что они рыхтуются до войны. Яны рыхтуются. Мы мусим сопротивляться. Свой до своего по своей. Шановные сябры, коли ласка, підтримайте YouTube канал Вячеслава Сивчика. Вельми прошу распосюдживать информацию, что такие YouTube каналы есть. Коли ласка, комментуйте, коли ласка, ставьте лайки, задавайте питания. И кто может, оказывайте финансовую допомогу, это вельми треба, это можно сделать по первой спосылці под этим видео. Свой до своего по своей. 23 липня кошты на барель нафты Brent досягнули $100, после крыху откатились назад, а лишь это супер спекулятивные кошты на нафту. Это подарунок всем террористам света, в первую шагу Владимиру Путину, який является, напевно, самым головным террористом, потому что он керует достатково великой краиной, яка займає 9-е місце по населенству, яка найбільше має територію, яка розв'язала агресивную войну супротив своего заходнего соседа Украины и погрожая іншим своим соседям. Ну и натурально, это великий подарунок и всяких фундаменталистов исламских, потому что чем больше кошты на нафту, тем больше у них грошей и означает больше будет терактов. Это связано с Ираном. Это связано с тем, что, на мой погляд, США все-таки завязли в Иране. Снова почались обмены ударами. Американцы эти удары наносили. Натурально, про наземную операцию размова не идея. Але ж этого было достатково, как взлетели кошты на нафту. Ситуация достатково тяжкая, потому что погрозы есть и от інших терористичных структур перекрыть шляхи для нафтовых танкеров. И в тым ліку не хапае, кажут некоторые журналисты, просто некоторых зброи, той же ракет Патриот. Нагадаю, что этих ракет не хапает в Украине. Я думаю, именно по этой причине 26 липня Злучені Штаты Америки припинили атаки на Иран, хотя ничего не изменилось. Так само быццам бы Иран со своего боку зробил то же самое. Ну, поглядим за этим хиским перемирьем, поглядим, ці не обострится и 6 ситуаций на Близком Сходе. Нагадаю вам, что ни одной из своих передач я сказал, что есть несколько кропок у свете, откуда может початься Третья Сусветная война. Одна из них это как раз Близкий Сход. Другая, на великий жаль, это наша родная Беларусь, який режим Лукашенко перетворил в войсковый балкон террористичной империи зла России. А лишь сподеемся на лепшее, сподеемся на то, что все-таки отбудется белорусский суд и народ вызволится от банды. Ну и вельми сподеемся, что все-таки неким чином будет урегулирована ситуация с Ираном и кошты на нафты, знову-таки,
упадуць. Бо інакш гэта, яшчэ раз падкрэслю, падтрымка тэрарыстаў, падтрымка Расіі. Свой да свайго па свае. Калі ласка, беларусы Варшавы, каму трэба кветкі, звяртайся в краму па продажы кветак, якая па адресу Кабельска 6. Самыя файныя букеты Варшавы. Свой да свайго па свае. 21 ліпеня, уже другі раз пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі на тэрыторыю Украіны, Владимир Зеленскі замяніў главкома ўзброеных сілаў Украіны. Але ж калі гэта было раней, калі убіралі Залужнага, які меў вельмі вялікі папулярнасць і рэйтынг у грамадства, і на его место пришел Сырский, то зараз был заменены Сырский, молодой генерал Драпаты, про якого вельмі добра все кажуть. Это генерал, який практично вырос на вот этой войне, якую развязала Россия супротив Украины. Его добра характеризуют. Але ж я бы абсолютно просил бы всех белорусов наогул не моцна комментовать ось менавіта такие змены. Чому? Тому що війна – це все вельми тяжко. І треба дати належному кожному, хто керував військами. Тому що, справді, війна – це війна. І треба дякувати всіх, хто керував. Ось. І щоб поспіх був у Драпатова. Між іншим, я вельми здивився, от пам'ять чоловіка підводить. Я ніколи на її так не було у мене скаргів на її. Але ж калі пад ціскам вот гэтых картонкавых акцый, якія былі в падтрымку Фёдорова, якого так і не павярнулі на пасаду міністра абароны, узнікла ідэя, каб знялі Сырскага, пачалася пэўная реклама Михаила Драпатова. Я са здзіўленнем пабачыла, абсолютно шчыра лічыў, в 2014 году, я тады в Украіне быў, что гэта бронетранспортер, які перескочвае праз баррикаду, это якраз Азов. І про Азов тады казалі. Оказывается, я помыляўся. Это был сённяшні главком збройных сілаў Украины, які тады быў толькі там капітанам, камандиром батальона, здаецца. Бачыце, перыядычна нават меня пачынае падводзіць памяць. Але ж самае галоўнае, каб не было перапісаны іншыя гістарычныя моманты, тому што працягваецца паўзучая такая акупацыя Расійскай Федэрацыі. Пакрысе яны адкусваюць тэрыторыю. І гэта вельмі і вельмі кепска, тому што вельмі хутка, уже на Дзень незалежнасці Украіны, 24 жніўня, будуць 4,5 гады, як Путін дал загад, и российские войски ворвались в Украину, чем порушили все международные погоднения и международное право. И покуль агрессора никто спынить не может. Свой до своего по своем. Шановные белорусы Варшавы, 2 жніўня, в першую неделю уже жніўня, запрашаю 14 гадзіне на традыцыйную акцию белорусов Варшавы до помника Коперника. Свой до своего по своє. 25 липня теракт на параде ЛГБТ в Берлине. Вечером в субботу на традиционном параде в Берлине отбылся теракт. Громадянин Германии, який має ліванські корення, який після був ідентифікований як ісламський радикал, відомий поліції, на белом фургоне врезался в натовп. Поведомления были, что выскочил гэты Абдул Балоут с фургона, хотя оказалось, что один ці некалькі человек на самом початку, шимсти типу мачете. В вынику 1 человек загинул, и 29 человек были поранены, и спынены было мероприемство. В неделю, уже на наступный день, берлинская полиция обвестила, что забиты гэты Абдул Балоут, бо оказал супротив. И уже вечером недели было докладно ведомо, что его забили, тому никто его не может допытать, никто не может рассказать, что там отбылось.
Ну, бачыце, як змяніўся свет вот за апошнія некалькі дзесяткаў гадоў. Хто ж раней мог подумать, что будут такие массовые штогадовые гей-парады, что будет исламский радикализм, что нечакана мусіць для необольшевиков уже теперь вот эти две плыни поміж собой пересекутся кровавым терактом и забитыми, потому что я бачу паслядоўнае развіццё неабальшавізма на захадзе па разбурэнні хрысціянскага падмурка, які ёсць у еўрапейскай цывілізацыі, еўраатлантычнай цывілізацыі. І на мой погляд, менавіта таму былі дадзеныя большыя правы расавым, канфесійным і сексуальным меншасцям, бо за апошнія, натуральна, некалькі дзесяткаў гадоў змяніўся свет вельмі і вельмі катэгарычна. Думаю, што гэта не апошняя такая выхадка з боку ісламскіх радикалаў, бо, напрыклад, в тых краінах, дзе іслам з'яўляецца дзяржаўным, нягледзячы на то, што натуральна ёсць гомасексуалісты, пэўная колькасць, конечно, не в такой, як, напрыклад, в бандзе Лукашэнкі, тым больш не так, як на захадзе. Але, натуральна, там ніякіх гей-парадаў быць не можа. І, в прынцыпе, дастаткова таксічна сёння радикалы распаўсюджваюць свае погляды на все большую і большую тэрыторыю. Яшчэ раз падкрэслю, што гэты тэрарыст, ён грамадзянін нямецчыны, ён нарадзіўся в Берліне, здаецца, там в школу хадзіл, там вырас і ператварыўся в радикального исламского боевика. Што, зноў-такі, мне здаецца, нічога дзіўнага ў гэтым няма. Таму вот такія трагічныя падзеі адбыліся в суботу, 25 ліпеня в Нямецчыне. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, хто мае такую магчымасць, падтрымайце, калі ласка, YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Хто можа зрабіць ахвяраванне, гэта можа зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відео. Свой да свайго па свае. 20 ліпеня 146 гадоў з дня нараджэння Галяша Леўчыка. Гэта псеўданім Ільі Ляўковіча, які вельмі вядомы дзеяч беларускай культуры, паэт, перакладчык, ён і музыкам быў. Загінуў ён в Варшаве, в Галечы, расстралялі перед гэтым ягоную жонку нацысты. В 42 годзе ён паехаў у Варшаву, там была кватэра, он хацеў ўратаваць, але ж загінуў, дакладна даты смерці его невядома. Вядома, што 44 год. 24 ліпеня, так 78 гадоў з дня нараджэння Яна Матусевіча, айца Яна, святара двух конфессий, это и рымо-католицкий святар, и один з пачынальнікаў адраджэння грэка-каталіцтва в Беларусі. Я заўсёды буду удзячны отцу Яну, потому что калі я быў в 96 годзе в траўні месяцы на галадоўцы в СІЗА, якраз в апошні дзень перед рэанімацыяй меня паспеў наведаць, его допустили. І ён заўсёды быў вельмі руплівым на беларускай ніве. Вельмі спадзяюсь, што зноў калісьці мне удасся в сваім родным горадзе наведаць магілу айца Яна, чалавека, які вельмі і вельмі шмат зрабіў для Беларусі, для беларускага адраджэння. Вечная памяць. У гэты же дзень, 100 гадоў таму назад, нарадзілася Ольга Церешатова в Лоеве, мастацтвазнаўца. Яна унікальна тым, што была паміж стваральнікаў разам з Юрасём Хадыкам музея акадэмічнага старажытнай беларускай культуры і была яго першым дырэктарам. Вельмі цікавыя біяграфіі, і дзякуй, што гэты музей быў створаны. І в гэты же дзень, 130 гадоў, 24 ліпеня, нарадзіўся Александр Орса. Гэта вельмі паспяховы беларускі педагог. Ён быў дырэктарам гімназіі в лагеры в Нямецчыне, і вельмі шмат ягоных вучняў
былі далучаны менавіта праз адукацыю, праз настаўніцкую працу Александра Орсы да беларускай справы, тому што на дыяспоре беларускай справу таксама трэба рабіць. І от якраз гэта ягоная гімназія была такой кузняй кадраў беларускай дыяспоры. 25 ліпеня 90 гадоў з дня нараджэння Леаніда Левіна. Таксама юбілей. Гэта не толькі вядомы архітэктар беларускі, асабліва я падкрэсліў бы, што мемарыяльны комплекс Хатынь, ягонае аўтарства, але ж ён таксама адзін з вядомых лідераў габрэйскай грамады в Беларусі. Я яго таксама ведаў. Вось, вот якраз юбілей сёлета гэтага выдатнага беларускага і габрэйскага грамадскага дзеяча і архітэктара. 26 ліпеня 61 год з дня нараджэння Змітра Саўкі. Таксама ведаў Змітра. Вось, ён нават крыху маладзейшы за мяне. Таксама нечаканая была смерць. Уже 10 гадоў ніяк звыкнуцца не можна. Вядома, ён якраз першую чаргу па беларускай мове, так, светлая памяць. 26 ліпеня, в этот же дзень, 77 гадоў з дня нараджэння, нарадзілася Марыя Мацюкевіч. Я ведаў гэтую цудоўную жанчыну, это настаўніца Салігорска, актывістка таварыства беларускай мовы, якая неаднойчы з вершамі выступала на розных мітынгах, вельмі светлы чалавек, якая таксама даўно ўжо пайшла в небесную Беларусь. І в гэты же дзень, 78 гадоў з дня нараджэння Владимира Плешчанкі. Таксама ведаў светлай памяці спадара Владимира. Это адзін з рэальных герояў беларускай нацыі, уже на новшай хвалі беларускага адраджэння, вядомы дзеяч фронтаўскі в Віцебску. І ён адзін з тых мужных беларусаў, якія стварылі ў неміручы вобраз Мірона, які супраціўляецца лукашэнкаўскай бандыцкай акупацыі. Нечаканая была смерць на падворку ягонага бацькі, себя на радзіме. Он нечакана памер, уже прайшло 20 гадоў. Але ж мы памятаем пра ягоныя добрыя беларускія справы. 25 ліпеня дзень памяці Владимира Караткевіча. Я не забуду той дзень, калі я даведаўся уже больш 40 гадоў тому назад, 42 гады тому назад, што Владимира Караткевіча не стало. Это был моцны удар, и по мне до гэтага часу памятаю свои эмоции. Классик беларускай литературы. И самое, может быть, головное для меня, что он был один из тех, кто обудил мое поколение и повел до Беларусі. Дякую за то, что такие выдатные творцы нараджаліся на нашей земле. Дякую, что у нас был, есть и будет Владимир Караткевич. 25 ліпеня, в гэты же день, день памяти Натальи Арсеньевой, якая была старэйшая за Караткевіча, я ж прожила значна больш. Гэта вельмі цудоўная беларуская паэтка, таксама вядомая беларуская дзеячка, якая ўратавалася ад камуністычных рэпрэсій, якія закранулі яе все-таки, она была і в лагерах, так. Вось, але ж уратавалася сваё жыццё і жыццё свайго ребенка. Адзін з яе сыноў загінуў ад теракта савецкіх партизан, а другой разам з ёй і мужем апынулся на захадзе. Пасля она жила в Злучаных Штатах Америки, прымала чынны удзел в беларускім руху. А ейны верш «Магутны Божа» сапраўдны гімн беларускай нацыі. І в гэты же день, 25 ліпеня, дзень памяці Янкі Брыля. Класіка практычнай беларускай літаратуры, вельмі файна. Янка Брыль пісаў, цудоўнейшая беларуская мова, вельмі раю чытаць. Таксама лёс чалавека быў такі, як у беларускай нацыі. Ён пачаў Другую сусветную вайну яшчэ в шэрагах польскага войска. Бачыце, дажыў до нашого часу. Я таксама его ведаў
Читайте творы Янкі Брыля, як і Натальи Арсеньевой и особливо Владимира Короткевича. В этот же день, 25 липня, день памяти Василия Лазовского. Это удельник уже нашей хвали национального адраджения, белорусский мастак Александр Смолодечна. И по словах Лади Орлова, менавіта сцяг Василя Лазовского был подняты на Дзідах. В 1988 году это была первая публичная демонстрация белочервоного белого сцяга уже в наш найновший час. 23 липня, день памяти Александра Ружанцова, який выступал в прессе под псевдонимом Олеся Смоленска, потому что родился в Смоленску. Это выбитный белорусский войсковый діяч, громадский діяч. Найбольш мусіць каштоўнае тое, што ён кіраваў беларускім батальёнам в складзе літовскага войска, в тым ліку удзельнічаў в боях і з бальшавікамі, і з палякамі. Уратаваўся ад рэпрэсій, вельмі вядомы в Літве, таму што ён займаўся не толькі вайсковай справай, ён вядомы бібліограф. Уратаваўся ад камуністычных рэпрэсій толькі таму, што яму ўдалося таксама з'ехаць на замежжа. 21 липня, день памяти Петра Решетника. Это белорусский патриот, политвязень, вязень ГУЛАГа. В Барановичах он жил уже в опошний час, где пошел в Небесную Беларусь в 2008 году. Был добро знакомый с Ларисой Гениуш, с іншими нашими выдатнейшими белорусами, яких коммунистичный режим кидал в лагеря. Але ж яны выжылі, удзельнічаў у з'ездах палітвязняў. Шкада, што калі ён, як і іншыя палітвязні сталінскага часу, пайшлі ўжо в Небесную Беларусь, все роўна кіраваў рэжым Лукашенка, які натуральна ненавісны кожнаму беларусу, асабліва тым, якія змагаліся за Беларусь, як Пётр Решетнік. 21 ліпеня, дзень памяці Казіміра Свёнтака. Гэта вядомейшы рэлігійны дзеяч, кардынал. 10 гадоў ён быў в ГУЛАГу, в сталінскіх лагерах. В 1956 годзе толькі павярнуўся в Беларусь, адмовіўся ехаць в Польшу. І шмат што зрабіў для того, каб все-таки утрымаўся каталіцкі касцёл, калі кіравалі камуністы. І шмат намаганняў прыклаў для того, каб каталіцкі касцёл разбудоўваўся уже на найновший час. Мы памятаем. И 20 липня, день памяти Павла Шеремета. Уже 10 гадоў с момента забойства Павла Шеремета, якого я асабіста вельмі добра ведаў. На вялікі жаль, до гэтага часу не названыя ні забойцы, ні замоўнікі гэтага тэракта. Нагадаю, што быў падарваны аўтамабіль. И там на месцы Павел и загинул. Есть разные версии, в том лику есть версия, коли называют прозвище человека, який весь час крутится каля белорусов в Украине, який має там шмат грошей и статус. Але ж на великий жаль, по забойству Павла Шеремета информации до этого часу нема. У його було розне в житті. Ось, він на Москву працював. Ми всі пам'ятаємо його фразу, що наші танки вошли в Грозний. Але звернув увагу на головне, що Павло, якраз перед тим, як його забили, праз Україну зрозумів коштовність білоруської мови і закликав білорусів все-таки заховати нашу мову і користатися. І це не випадковість. Все-таки был он и политвязнем лукашенковского режима разом с Завадским. Вот. Тяжкое атрымалось жыццё и дастаткова страшное подсумаванне его жыццё терактам, адказных якіх яшчэ не знайшлі. А я спадзяюсь, что все-таки калісьці мы будем ведаць, кто забил Павла Шеремета 10 гадоў тому назад, бо я думаю, что вероятность
правды той інформації, якою я володаю, вона дастаткова велика. І праз певний час все-таки правда проб'ється і по гэтаму теракту. Хаця вельмі шкада. Павел шмат што яшчэ мог бы зрабіць для Беларусі, асабліва улічваючы, што праз Украіну многія рэчы разумела, што робяць з нашай бацькаўшчыны.